Мама, маменька, прийшла в осінь раненька. Ой, да люлі, прийшла в осінь раненька. Прийшла в осінь раненька, бяруть мяне малайца. Ой, да люлі, бяруть мяне малайца. Толькі што на свабодзе адбылася прэм'ера песні «Маменька» пра тое, як беларускіх хлопцаў забіралі ў рэкруты ў расійскае войска. І аўтары трыо казакоў з Амерыкі, гэта заслужаная артыстка Беларусі Валянціна Пархоменка, якую называлі залатым голасам Беларусі. Гэта яе муж, спявак Алесь Казак, і іх дачка, кампазітарка, спявачка Вольга Казак, якая з намі на відэасувязі з Нью-Джерсі. Вітаю, Вольга, віншую з прэм'ерай песні. Вітаю, Ганна, вялікі дзякуй, што запросілі мяне сёння да вас. Я так разумею, што вот это не выпадкова вы выбралі, напэўна, вот эту тэму рэкрутства ў расійскае войска, так? Это вельмі такая цікавая гісторыя, таму што гэта песня ўжо гучала ў выкананні майго бацькі і маці шмат гадоў таму назад, 80-х і 90-х гадоў. Мы впершыню не записали, и хочу сказать, что это народная песня, это полецкая песня. И впершыню выпустили этот клип, его можно на YouTube поглядеть, в конце 80-х. Я еще туда совсем была маленькая, але на вот у той час и позднее мне эта песня вельми подобалась. Мне здалось, что там нечто такое цікавое, менавіта ироничное, болючее, потому что в той час могли забрать у армію рэкрутаў на 25 гадоў, на 20 гадоў. Это амаль што ўсё жыццё. І гэта вельмі балючая тэма. Ну і вось толькі што на сувязі з намі Валянціна Пархоменка, заслужаная артыстка Беларусі, муж Алесь Казак. Ну, старая палеская песня, зробленая вамі абсалютна па-новаму. Якое гучанне для вас сучаснае было ў ёй, калі ласка, раскажыце. Бачыце, з аднаго боку добра, каб Беларусь была незалежная і каб нашы хлопцы служили войску дома і нікуди не йшли воювати. Бо коли яны йдуть, як у других країнах, як у наших сусідів, приходиться, здається, мирний час, і приходиться йти в войско, а потім йти десь воювати, віддавати своє життя. Ось тоді ця пісня становиться сучасною. Вышел номер 25, говорать мне подрізнять. Не стрижиться, пока милочка придет. Да люли, пока милочка. Як мої батьки зробили аранжировку этой песни, мне вельмі подобалося. Мне здалося, що це було нечто такое, некий феномен. Але може у той час у Білорусі гэтага не зразумели, що це такое. І я заўсёды так планавала, я хочу зрабіць эту песню. І калі мы пачалі працаваць з маімі бацькамі над нашим беларускамоўным праектам, я сказала ім адразу, што я хочу включить «Маменька» ў праект. І у мяне ёсць сваё бачанне, як яна павінна гучаць. І я спадзяюся, што вы за мной згадзіцеся і даверыце мне гэта ў мае рукі. І так атрымалася, што у нас шмат песен у проекту, але гэта якби перший клип, першае відео, яке ми випустили. По-перше, я хотів би сказати про то, як ця пісня створалася, як ми ще були в Білорусі, і як ми працювали на телебаченні, що ми впершиню просто в пісню ввели це оголошення, бо такого ніколи ніхто не робив. І наша Оля, коли виросла, вона сказала, що це вельми чудовна ідея, що вона сказала, що це геніально було. Таке сполучення, коли йде пісня, і тут разом так само, які переживання має чи то дівчина, яка губляє свого хлопця, чи мать, яка губляє свого сина.
Дык вось мы это сполучили разом, додали себе это оглашение. Божа милочка перейшла, шаликове платок не прийняла. Ой, не люлі, шаликове платок не прийняла. Та й чужі, божі домов. Дунає річку до паня села. Ой, боже, може, З одного боку, коли починаєш робити те, що вже було, це тяжко, тому що будуть ті люди, які скажуть, на що ти нечто там міняєш, все повинно бути аутентично, по-народному гучати. І я хотіла заховати аутентичність, як діалект, скажімо, самовиконання пісні, як мій батько співає, і воно зосталося. Але, як ви почуєте, у аранжировку, самопродакшн, ми спробували зробити нечто більш таке велике. Коли я чую цю пісню, мені здається, що я бачу фільм «Гладіатор». Нечто таке велике поле, забирають цих хлопців, вони йдуть в армію, жонки, дівки, маті, вони кричать, плачуть. Я хотіла не через музику це все передати. Так что в аранжировке вы почуете другие инструменты, там навіть есть электрогитары. Это не стандартно, можно так сказать, для античной музыки. Барабаны, які ми вживали, і сама аранжировка голосов. Як ми співали, я хотіла передати ось ці емоції про голоси так само. І в кінці ви чуєте галашення, так? Це зовсім інша пісня, це галашення, але так само, коли забирали рекрутів в армію, це називалося галашення, коли жонки галасили по своїм мужикам. В оригіналі співала галашення моя мати. І ми так само планували, що вона буде співати, але так отрималося у студії. Ми спробували різні варіанти, і я просто так напела, а потім, коли ми вже працювали з нашим продакшн-командою, у нас була одна команда тут у Нью-Йорку і Нью-Джерсі, одна у Гомелі. І ми вирішили, всім як сподобалося, от, як я проспівала це галашення, і ми вирішили заставити так. Ой, верніся, дружок миленький, розчешу твоя русику реки. Спадарня Валянціна, ну от Ольга замяніла вас у гэтай новай версіі. Як вы ацэньваеце яе замест сябе 88-го году? Ну, слухайте, молодое поколение, я вельмі задоволена тым, што яна гэта зрабіла, потому что, ну, я уже гэта рабіла і много разоў, і розныя галашэнні, много чего записано мною, много чего, штосьці згубілася, і я чула много. І для мяне вельмі важна, каб яна, новое поколение, подхапіла гэта, каб гэта не пропало, потому что, бачыце, зараз вельмі много псевдопсевдо. Такое на экранах, и мы чуем часами, ну просто я просто включаю, чуць. Гэта натуральнае, гэта сапраўднае, гэта кранае, гэта ідзе ад сэрца, гэта нашыя карані. І яны ёсць, і куды не дзенешся. Таму я вельмі радая, што яна захацела гэтае зрабіць. І я лічу, што яна не дрэнна гэта зрабіла. Воля, ваши композиции, ваши песни, сапраўдныя хіты зараз на амерыканскіх радыёстанцыях. Ну, от наколькі быў вялікі ўплыў бацькоў вот, на вас, як на спявачку, як на музыку? Гэта немагчыма аддзяліць маіх бацькоў, народныя песні і ад мяне. Гэта з чаго я пачынала, я расла на гэтай музыцы, таму што яна заўсёды была ва мне. Канешне, я вырасла ў Амерыцы, і на мяне ўплыў малі розныя віды жанры музыкі, якія і да сённяшняга дня мне падабаюцца. Я пішу в основным на ангельскай мове для розных артыстаў, якія выконваюць мае песні на іспанскай мове. Але беларуская музыка і песня, і культура — это заўсёды будзе частачка мяне.
І ви ведаеце, мне смешна, тому що бываюць моменты, калі пытаецца ў мяне: ой, Вольга, чаму ты паеш такую музыку, а не такую? Чаму ты вось не спяваеш толькі там народныя песні? Ну, тому што як аўтар, чаму ты пішаш такія кніжкі, або такія? Гэта тое, што ў цябе ў душы. І мне здаецца, нават мае песні на ангельскай мове, на іспанскай, яны ўсё роўна маюць нейкі корань з беларускай песні. Hey, don't you know that I need you? Can't you see that I'm breaking? Don't you feel that it hurts so much when I smile I'm faking? І шмат часу я займалася у другім боку музычным, і мне прыйшоў час, можа, таму што я стала маці сама, у мяне нарадзілася дачка, і я зразумела, як важна гэта ўсё захаваць. Так, всю працу маіх бацькоў, то, што яны збіралі, спявалі, і я вырашыла, што зараз я хочу канцэнтравацца на гэтым беларускамоўным праекце, на альбомам, таму што хочацца нешта перадаць. Так, гэта нашы продкі, і навогул у нашых сем'ях яны не былі багатыя, але не багатыя былі песнямі. І мы перадавалі адзін аднаму песні. А моя прабабка, моя бабуля і маці, і ўсе гэтыя песні ў пакаленне з пакалення перадаваліся. І для мяне зараз гэта вельмі важна захаваць. І калі я бачу, калі моя дачка, якой 4 гады, яна спявае па-беларуску і так адчувае гэта ўсё эмацыянальна, для мяне гэта вельмі прыемна. Я ведаю, што гэта прыемна маім бацькам таксама бачыць, што дзяўчынка нарадзілася ў Амерыцы, і я навогул вырасла ў Амерыцы. Гаспадар Алесь, я бачу, што вы адзелі для нашай размовы вышыванку. Ну і бачыла вельмі прыгожую вышыванку ў кліпе. Гэтая вышыванка з гісторыяй, у якой вы цяпер? Так, гэта вышыванка вельмі мне дарагая, бо гэта была самая першая вышыванка, якую мне маці вышыла, калі я пачаў спяваць на прафесійнай сцэне. Таму я сёння і адзеў, каб выбачаць, я хвалююся. Таму я сёння і адзеў, каб неяк паказаць сваю любоў, павагу да сваёй маці. Все аўтэнтычнае беларускае. Все навогул нашы касцюмы або вышывала маці майго бацькі. У нас яшчэ засталося ўсё в арыгінале. Або беларусы, якіх мы ведаем па ўсім свеце, якія займаюцца гэтай справай. Тое, што на мне таксама ўсё аўтэнтычнае, гэтыя хусткі, ўсё, што вы бачыце, гэта засталося яшчэ з Гомельскай вобласці ад маці маёй бабулі, ад маці і прабабулі таксама. Маці, породніца ви хаті, поради маті, що свято ми сказати. Вот я хочу нагадаць, а тым, хто не ведае, просто расказаць пра тое, што сям'я казакоў у 90-м годзе пераехала ў Злучаныя Штаты. Ну, это вельмі прыемна, што займаецца беларускай справай і надае такое сучаснае гучанне беларускім народным песням, якія калісьці збіралі на Палесе. Ну, вот, Вольга, вы самі пачыналі вучыцца яшчэ ў Беларусі, у Менскай гімназіі імя Хрэмчыка. Вот яшчэ дзяўчынкай выступалі на канцэртах з бацькамі, вот, працягнулі займацца музыкай, танцамі і акторскім майстэрствам ужо ў Злучаных Штатах. От з вашага досведу, ці зразумелая беларуская народная песня амерыканцам не беларускага паходжання, не славянскага паходжання? І на якую аўдыторыю, акрамя натуральна беларускай, вы разлічваеце цяпер з вашым праектам? Наконт аўдыторыі, мы навогул праз наша жыццё ў Амерыцы, і мы ездзілі ў шмат розных месцаў.
беларускі фальклор вельмі падабаецца не толькі беларусам, а і амерыканцам і людзям з другіх краін. Яны заўсёды да нас падходзілі і казалі, што гэта мы яшчэ такога не чулі. Асабліва, калі мы спяваем вельмі такія сугуба фальклорныя, аўтэнтычныя песні з Палесся, там своеобразны такі гук. Яны такога не чулі. І для іх гэта вельмі цікава, незвычайна, і нас запрашалі на розныя фестывалі, мы выступалі і в Аб'яднаних Націях, і у Лінкін Центр, на розных фестывалях з беларускімі песнямі. А як ён, дарэчы, называецца? Ёсць агульная назва ў гэтага праекту? Ну, вот мы зараз размаўляем, але думаю, што назва альбома будзе «Крыніца». «Крыніца» для нас азначае вельмі шмат чаго. Наступны відэо, які будзе выхадзіць праз пару тыдняў, называецца «Крыніца», песня «Крыніца». Словы напісала мая маці, я напісала музыку, і я спяваю гэту песню. І гэтыя словы пра тое, што пра жыццё маёй маці, пра тую крыніцу, якая ёй давала сілы у яе дзерэўні ў Каменцы, дзе яна вырасла ў Гомельскай вобласці, Чечерскім раёне. Много что изменилось, але калі я приехала на свою маленькую родину, мою вёсочку на Гомельщине, то это был не то что шок, это было, знаете, такое ўражанне, что вёска забытая Богом и людьми. У вёсцы зараз растут дрэвы на дорозе, кусты, пузаюць гадюки, гады, бегаюць ваўкі, выюць, і жыве толькі 3 чалавекі. І калі я приехала, хотела знайсці свою хату, я яе не знайшла. То есть каля стаяў плот, а хаты не было. А каля хаты стаялі другія хаты, якія суседзяў, а нашу хату закапалі. Закапалі, там што радыяцыя. І вось гэта я не ведаю, я не могу это ўспрыняць і не могу змірыцца з тым, што там такая у нас прыгажосць, там такія грыбы раслі, вёска спеўная была, моя бабуля, маці, гэта ўсё, і я не могу нават гэта дараваць, я нікому не могу дараваць. Як мы маглі такое згубіць, як гэта магло стацца, што ты больш не маеш тое, што ты маў. Але вы маеце Беларусі ў сэрцы, вы маеце беларускамоўную сям'ю, ваша дочка гаворыць па-беларуску, ваша дачка гаворыць па-беларуску, ваша ўнучка гаворыць па-беларуску, а вы займаецеся беларускай справай, працягваеце спяваць беларускія песні. А з намі на сувязі з Нью-Джерсі была беларуская сям'я казакоў, якая багатая на песні. Дякую. Дякую вам вялікі.